Год пачынаўся з лістаў шчасця. Іх атрымалі самыя няшчасныя альбо не самыя. Гэта не важна. Важна, каб плацілі своечасова і цалкам. Ні многа, ні мала, сотні тысяч капертаў МНС разаслала, але грошай не атрымала. На вуліцы выйшлі дармаеды. Тысяча тут, тысяча там. Яны абураліся шчаслівым лістам. Нехта нават да суда дайшоў і расказаў там, чаму ў квітнеючай краіне працы не знайшоў. 17 год для нас ты прайшоў як карагод. 17 год ты праплыў як рака. Давай пока. Улады апраўдваліся непераканаўча. Спецслужбы вырашылі дзейнічаць іначай. Пра групоўку баевікоў па ТВ расказалі. Больш за 30 хлапцоў арыштавалі. Шокирующие признания, сенсационные факты и уникальные документы о том, что готовилось в Минске на 25 марта. У якасці доказаў мяшок з арматурай. Кіно на БТ выглядала халтурай. Таму ніхто не спалохаўся. Людзі выйшлі на вуліцы. Разгон на Дзень волі быў поўнай дурасцю. Это же животные. Как так можно поступать? Посмотрите, я инвалид второй группы. Потым що крыху суцішылася. Во небяспека. Спыніліся мітынгі, стрымы завяршыліся. Дэкрэт адазвалі, перапісаць абяцалі. Як, невядома, але і не важна. Галоўнае, каб на плошчах паменей злых і адважных. 17 год для нас ты прайшоў як карагод. 17 год ты праплыў як рака. Давай пока. Затым быў травень, вакацыі школьныя. На волю выйшлі палітзняволеныя. Прыязджала камісія МВФ, але грошай не дала ў бюджэце прарэх. Дапамагалі, як заўсёды, сябры з Крамля. Далі мільярд даляраў, сказалі больш ні рубля. Перад гэтым мы ўсе святкавалі юбілей Скарыны. 500 год першай Бібліі на мове айчыны. Францішак, ты наш зямляк, дзеячы герой, але аэрапорт пакуль што будзе не твой. 17 год для нас ты прайшоў як карагод. 17 год ты праплыў як рака. Давай пока. У жніўні ўсе нечакана згадалі, што на верасень вучэнні запланавалі. Расійскія танкі, гарматы, вайскоўцы, во небяспека. Яны ж могуць застацца. Па паветры папоўз пах акупацыі, а мы задумаліся пра лёс нашай нацыі. Але ненадоўга пачаўся кастрычнік, за ім юбілей 100 год рэвалюцыі. Ленін, Аўрора і Петраград, що прапрыло ў імгле Октябра. С праздником, дорогие мои! С праздником! Тым часам год паволі сканчаецца, бюджэт падпісаны, можна крышку расслабіцца, пра новы памарыць, пра 0,18, хаця хто яго ведае, што ў ім здарыцца. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы сёння думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.